Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку! Ой-ой-ой-ой. Що такое? Що здарилося, Ніколь? Да нічого. Гуляла вчора на вулиці, зачепилася і ось драпіна. Ой, гэта так неприємно, спочуваю. І саме кривдне, що під рукою не було ні бінту, ні пластира. О, і що ти робила? Як що? У такій ситуації мені бабуля завсюди казала: приклади до драпіни трипутник. Ось я і приклала. Ой, почекай, просто трипутник, звичайний листок і усьо? І усьо. І що, допомогло? Ну, по моїм відчуванням, так. О, Лесик допомагає. Гэта бабулін секрет. Сапраўды працуе? А як же, Кася? Про гэта усе ведаюць. Калі у цябе драпіна, прыкладі трипутник. А чаму менавіта трипутник? Чаму не лапух, наприклад? Тому що трипутник – гэта сапраўдная лекавая расліна, а не просто лісток. Сапраўдная? Як у аптэцы? Ну, лекавыя расліны – гэта такія расліны, у якіх ёсць асаблівыя рэчывы. Яны могуць дапамагаць чалавеку, здымаць запаленне, гаіць раны і супакойваць. І ў трипутніка ёсць такія рэчывы? Лічыцца, што трипутник можа знішчаць бактэрыі, памяншаць запаленне і дапамагаць ранцы хутчэй зажыць. Вось пра гэта і казала моя бабуля. Але на самой справе усё не зусім так. А як? Нешта я ўжо заблыталася. Каб трипутник пачаў працаваць як лекавая расліна, недастаткова проста прыкласці яго да драпіны. Як недастаткова? А што ж тады трэба зрабіць? Спачатку лісты трэба памыць, потым здрабніць і зрабіць нешта падобнае на мазь. Ой, Лесік, гэта нейкі цяжкі і незнаёмы для мяне рэцэпт. А інакш ніякай дапамогі ад трипутніка не будзе. Наадварот, прыклаўшы лісток на ранку, можна толькі горш зрабіць. Чаму? Таму што лісток можа быць брудным. Значыць, трипутник лепш купляць у аптэцы, а не рваць каля дарогі. Усё так. Лепш звяртацца ў аптэку. Эх, ну вось, а я так верыла ў бабулін сакрэт. Я прапаную вам маленькую віктарыну. І спадзяюся, што вы ўсё адгадаеце. Давайте пачынаць. Правілы простыя. Я буду паказваць расліны, а вы паспрабуйце адгадаць іх назвы і адказаць, чым яны карысныя. Зразумелі. І вось наша першая расліна. Глядзіце уважліва. Ой, гэта ж лёгка. Гэта чабор. Я яго на вазматулі збірала. Яго вельмі смачна дадаваць у гарбату. І гэта правільна. А што наконт наступнай расліны? Я не ўпэўнена, але мне здаецца, што гэтыя кветачкі нагадваюць ліпу. Падтрымліваю. Ліпу таксама дадаюць у гарбату для смаку і карысці. І зноў правільна, дзяўчынкі. А вось вам наступная расліна. Ну, такія прыгожыя зялёныя лісточкі. Спадзяюся, што гэта мята. Так і ёсць. Ой, мята – гэта ж адна з самых духмяных і карысных раслін. І яе не толькі ў гарбату дадаюць. Усё так, Кася. А зараз яшчэ адна расліна. Ці лёгка будзе яе адгадаць? Быццам знаёмыя жоўтыя кветачкі. Але я не чула пра такія. Так, я дакладна яе бачыла, але таксама не ведаю яе назву. Ну, дзяўчынкі, гэта ж зверабой. Яго таксама дадаюць у гарбату, ён добра лечыць прастуду. Будзем ведаць, Лесік. Калі ўбачым яе на лузе, абавязкова складзём лекавы букет. Ну і апошняя расліна. Спецыяльна для вас, дзяўчынкі. Гэта ж рамонак! Правильно! А рамонкавая гарбата – адна з самых вядомых гарбат. Ой, Лесік, дзякуй табе за віктарыну. Было вельмі цікава. Ну, а зараз давайте глядзець мультфільм. Сябры, вось мы ведаем, што пра буслоў складзена многа прыказак, загадак і легенд. Так? Так? А чаму ты пытаешся? Цікава, чаму менавіта пра буслоў? Чаму не пра лебедзь ці зязюлю? І праўда? Лесік, ты ведаеш?
Мне здаецца таму, што буслы адны з самых вядомых птушак у свеце. А яшчэ лічыцца, што яны прыносяць шчасце. А што яшчэ цікавае пра буслоў? А давайте разам глядзець і слухаць. З'явіліся буслы на нашай планеце мільён гадоў таму. Лічыцца, што гэтыя птушкі адны з самых старажытных і жывуць яны амаль што на ўсёй тэрыторыі зямлі. Беларускага бусла лёгка пазнаць па яго афарбоўцы. Апярэнне ў яго белае, толькі крылы чорныя. Таксама ў гэтай птушкі доўгія ногі, шыя і дзюба. Вяртаюцца буслы з выраю напрыканцы сакавіка ці ў пачатку красавіка. І адразу пачынаюць будаваць гнёзды, каб потым вывесці птушанят. Жыць буслы любяць у сельскай мясцовасці, бліз вадаёмаў, палёў і лясоў, каб заўсёды мець доступ да ежы. Свае гнёзды буслы будуюць на вялікіх дрэвах, дахах дамоў ці на электраслупах. Пазнаць бусла можна па клёкаце. Менавіта так птушкі размаўляюць паміж сабой. А яшчэ для зносін яны выкарыстоўваюць спецыяльныя рухі. Напрыклад, танцуюць, робяць паклоны і прыгожа закідваюць галовы. Яйкі буслы выседжваюць па чарзе. Птушаняткі з'яўляюцца праз некалькі тыдняў. Бацькі даглядаюць сваіх дзетак і прыносяць ім ежу каля 2 месяцаў, пакуль тыя не навучацца самастойна лятаць. Жывуць буслы парамі. Свае сем'і ствараюць адзін раз і на ўсё жыццё. Таму гэтыя птушкі лічацца самымі вернымі. Буслы вельмі вынослівыя і дужыя. Падчас палёту ў вырай яны могуць пераадолець вялізныя адлегласці ў некалькі тысяч кіламетраў. Харчуюцца буслы насякомымі, жабкамі, рыбай. Яшчэ адной асаблівасцю буслоў з'яўляецца іх добры слых і зрок, дзякуючы чаму яны могуць добра арыентавацца на мясцовасці і пазнаваць адзін аднаго на вялікіх адлегласцях. У нашай краіне буслы лічацца сімваламі шчасця, дабрабыту і поспехаў. Таму часта іх выявы можна ўбачыць на паштовых марках і гербах гарадоў. Напрыклад, герб беларускага горада Століна ўпрыгожвае выяву бусла. А яшчэ буслы часта сустракаюцца ў народных казках і легендах, сучасных пісьменных творах і песнях. І праўда, якія яны цікавыя, нашы буслы. І прыгожыя, і заўсёды вяртаюцца дадому. І вельмі-вельмі вядомыя. І не толькі ў Беларусі, але і ва ўсім свеце. А самы вядомы прадстаўнік птушынага сямейства – гэта вядучы калыханкі буслік. Дарэчы, і наш сябар. І ў калыханцы, і ў дабраранку заўсёды паказваюць самыя цікавыя мультфільмы. Давайте такі зараз і паглядзім. Толькі паглядзіце, якую пушыстую прыгажосць я знайшла. Гэта кошачка? Ой, якая мілая! Ой, такая пухнатая! Так, я б хацела сабе такую завесці. О, пачакайце, дзяўчынкі. А вы ўпэўнены, што гэта звычайная хатняя кошка? А хіба не яна? Не, гэта пампаская кошка. Пампаская? Гучыць як з казкі. На самой справе яна атрымала сваю назву ад пампасаў. Гэта вялікія травяністыя раўніны ў паўднёвай Амерыцы. А, значыць, яна там жыве? Так, у Аргенціне, Бразіліі, Уругваі. І выглядае яна вельмі мілай кошачкай. Дык чаму ж яе нельга трымаць у якасці хатняга гадаванца? Таму што гэта дзікая жывёла. І нягледзячы на свой мяккі выгляд, яна сапраўдны драпежнік. Няўжо? Такая пухнатенькая. Вось у гэтым і ёсць яе асаблівасць. Яна выглядае як плюшавая, але палюе на дробных жывёл, грызуноў і птушак. А чым яна яшчэ адрозніваецца ад звычайнай кошкі? У яе вельмі густая і доўгая поўсць. Гэта дапамагае ёй выжываць у халодных ветраных пампасах. А, значыць, яна як у шубцы? Менавіта. А яшчэ, калі пампаская кошка адчувае небяспеку, яна робіць нешта вельмі цікавае. І што яна робіць? Яна распушвае поўсць так, што становіцца амаль у 2 разы большай. Ого! Каб напалохаць і каб выглядаць больш грозна для ворагаў. Усё так. А яшчэ пампаскія кошкі вельмі асцярожныя.
добра хаваюцца ў траве і вядуць адзіночны лад жыцця. Таму іх складана ўбачыць. Так, яны рэдка трапляюцца людзям на вочы. А, вось чаму я пра яе ніколі не чула. Цікавая, аднак, кошачка. Як добра, што ў свеце так многа розных жывёл. Падтрымліваю і прапаную паглядзець мультфільм. Дзяўчынкі і хлопчыкі, вось і заканчваецца наш сумесны ранак. Жадаем вам добрага настрою і новых адкрыццяў. Прыемных сустрэч і вясёлых прыгод! Ну а мы сустракаемся, як і заўсёды, зранку У нашым добраранку!